Крэўскі замак – адна з гістарычных жамчужын Беларусі. 8 гадоў таму пачалося яго адраджэнне, а першы этап аднаўленчых работ завяршыўся ў мінулым годзе. І гэта ўжо дае свой плён, бо ўсё часцей крэвы ўключаюць у папулярныя турыстычныя маршруты. А на гэтым тыдні тут адбудзецца адзін з найбольш цікавых фестываляў – крэва на скрыжалях часу. Наш карэспандэнт даведваўся, што можна будзе пабачыць на месцы былых руін і чым арганізатары будуць здзіўляць гасцей свята. У гэту суботу, 13 чэрвеня, мы запрашаем гасцей у Крэўскі замак на фестываль сярэднявечнай культуры. Ужо не першы год адбываецца такое сапраўдна вялікае свята, на які запрашаюцца розныя гістарычныя клубы, каб аднавіць тыя падзеі, якія калісьці адбываліся менавіта ў замку і ў Крэва. У гэтым годзе для гасцей мы прапануем тэатралізаванае адкрыццё, выступы музычных калектываў, гэта «Вока Чарота» і «Тотем-дэнс». Гасцей чакае трукава-гумарыстычнае шоу конна-гістарычнага клуба. А таксама ўжо спадабалася ўсім паглядзець на вялікую баталію ў Крэўскім замку. Яна таксама будзе адбывацца. Таксама на фестывалі будуць праводзіцца майстар-класы. Адзін з іх гэта па гістарычных танцах. Які ж фестываль без сапраўднага танца? І ён таксама будзе ў замку. І можна навучыцца і патанчыць разам з прадстаўнікамі народнай студыі «Дама сэрца», гэта Лідскі раённы цэнтр культуры, які да нас таксама прыедзе на свята. Апрача гэтага будзе прадстаўлены гасцям майстар-клас лялькавода, які раскажуць пра народны кукольны тэатр Беларусі. На працягу фестываля будзе ладзіцца выстава-продаж рамеснікаў, якія прыехалі з розных куткоў Беларусі. Гэта і скураныя можна вырабы паглядзець, драўляныя, ганчарныя і многае іншае. Ну і, канешне, падсілкавацца ў замку таксама будзе магчымасць. Будзе працаваць фудкорт. Для ўсіх жадаючых будзе магчымасць прыехаць на свята з горада Смаргоні на аўтобусе 15:15 адпраўлення ў магазин «Каласок» і ўжо менавіта пасля правядзення фестываля з Крэва час адпраўлення 22:45. Усіх запрашаем у Крэўскі замак на фестываль «Крэва на скрыжалях часу». Пачатак у 16 гадзін.